Прывітанне, сябры. Вы бачыце, што ўлада ўвесь час падвышае для нас кошт пратэсту. Чым далей, тым болей узмацняюцца рэпрэсіі за тое, што людзі выходзяць на вуліцу, і галоўнае за тое, што чыняць супраціў карнікам. Дайшло ўжо да таго, што тых, хто проста выходзіць на вуліцу, не робіць нават ніякіх там экстраардынарных дзеянняў, ужо прыцягваюць не па адміністратыўцы, а па крыміналцы, як гэта было пасля маршу супраць тэрору ў Курапаты. І асабліва шмат, я думаю, аб людзях, якія аказваюць супраціў карнікам, якія рабілі гэта ўжо ў ліпені, якім зараз даюць за гэта тэрміны, за то, што яны дзесьці біліся з карнікамі, альбо хтосьці проста штурхнуў, хтосьці кінуў пластикавую бутэльку, там кавалак кардону, яшчэ нешта. І калі гэтых людзей судзяць і даюць ім тэрміны, я, канешне, непазбежна думаю аб тым, як бы я паступіў на іхнім месцы, ці стаў бы я чыніць супраціў такім коштам. І што я хачу вам сказаць? Не, вы не пачуеце ад мяне зараз заклікаў біць ментоў, радыкалізавацца. Я не маю маральнага права аддаваць такія заклікі. Аднак кожны раз, калі я ставлю сябе на месца гэтых людзей і вырашаю, як бы я паступіў у гэтай сітуацыі, я ўзгадываю гісторыю, якая са мной адбылася ў 2011 годзе. Я тады быў яшчэ малады зялёны хлопец у самым пачатку свайго турэмнага тэрміну. Сядзеў я ў хаце нумар 7-1 на Валадарцы. І быў у нас там такі так званы смотрящий Карачун Егор. То бок это была хлопец старэйшы за мяне, здаровая рама такая накачаная. Хто сядзеў на Валадарцы, той ведае, што такое тамашнія смотрящие. Гэта проста мусарскія агенты, якія трымалі камеру пад кантролем, з каго патрэбна выбівалі яўкі з павіннай. А аператыўнікі за гэта давалі ім харчавацца з перадачак найбольш багатых зэкаў, давалі вымагаць грошы, давалі, в прынцыпе, давалі рабіць усё. Мець тое, што не дазволена па рэжыме і гэтак далей. І вось менавіта так было ў нашай хаце. У 7-1, калі я туды прыйшоў, я заходжу, я бачу, што сябры смотрящага все жывуць, там была хата на 8 чалавек, і сябры смотрящага жывуць все адзін чалавек, адна нара, а мы ўсе па 2-3 чалавекі на нары. Я бачу, што перадачы усе, да каго б не заходзілі ў хату, забірае ён, а потым вырашае, каму што даць. І ты, атрымоўваецца, проста не можаш забраць сваю перадачу. Конечно, я не мог з гэтым мірыцца, пачаў, гляджу, а ўсіх астальных задавальняе, усім нармальна. І я пачынаю дзесьці пытацца, а чаму, а што так, а што гэта за парадкі такія. Ён быў гэтым, конечно, незадаволены, аднак прама мяне пабіць не мог. Таму ён пачаў падціскаць праз нейкія абразы, праз падколы, праз сваіх спадручных, шавак сваіх. Таксама ён сабраў для кантролю побач з сабой 2 такіх быкоў, якія выконвалі ўсё, што ён скажа. І ён пачынаў на мяне ціснуць, дзесьці абражаць і ўвесь час рабіць з мяне дзесьці вінаватым. Натраўліваць іншых на мяне. І гэта было вельмі цяжка, і ў хаце рабілася такая ўсё горшая і горшая атмасфера, невыносная. На мяне ўвесь час падціскалі. І я не ведаў, што з гэтым рабіць, бо я не ведаў паняццяў, я не мог на словах яго перамагчы, і ён бы мяне зрабіў усё роўна вінаватым. Што я 22 гады яшчэ толькі спомнілася, і толькі пачаў сядзець, там яшчэ некалькі месяцаў адсядзеў. Я не ведаў, што рабіць, быў у адчаі, быў злы і не ведаў, як мне гэтую злосць выказаць і як мне выйсці з гэтай сітуацыі. Сітуацыя проста была невыносная. І тут мяне пераводзяць у рэспубліканскую турэмную бальніцу, бо ў мяне загныўся палец на назе, мне трэба рабіць аперацыю. Мяне пераводзяць у рэспубліканскую турэмную бальніцу на Кальварыйскай, там, дзе зараз жыллёвы цэнтр Каскад. Там была турэмная бальніца яшчэ, я літаральна апошнія 2 тыдні пабыў, і потым яе прыбралі, гэтую бальніцу. Мяне селяць у палату, там не камеры, там палаты. І в палаце амаль усе страгачы, то бок гэта людзі, якія сядзелі там па паўжыцця. І сярод іх выдзяляўся такі мужык, цыган, Міша. Ён сядзеў, у яго тэрмін 6 год за разбой. Ён прыехаў з Івацевічай ПК-5.
І мы з ім вельмі многа размаўлялі, ён быў такі начытаны, інтэлігентны, разумны, ну і мудры мужик было бачна. І я бачу, вось гэты чалавек, напэўна, ён можа мне параіць, як быць, як выйсці, з сітуацыі. І я яму расказваю ўсё, што вось сядзіць мусарской козёл в камеры, забірае перадачы, я там спрабую з ім змагацца там за гэтыя перадачы свае, якія мне бацькі шлюць. Я спрабую там неяк астатніх пераканаць, але ім па барабану. І вось ён там спрабуе на мяне ціснуць, выставіць там дурнем перад астатнімі, і вельмі кепская, кажу, атмасфера ў камеры, і жыць там знаходзіцца невыносна, няспынны стрэс і гэтак далей, гэтак далей. Я ему все расказаў, ён выслухаў, паківаў галавой, кажа, ну так, канешне, гэта мусор, все тут відавочна, зэк так званы. Ну, то бок внутрикамерный агент. Я ему кажу, ну, что делать? Скажи, что делать, как выйти мне из ситуации? Он мне отказывает. Если хватит духу, если хватит, говорит, у тебя духу, возьми заточку, стань перед ним и скажи, еще раз, падаль, ты у меня что-нибудь заберешь, я тебя порежу. Я кажу, блин, ну мне ж тады придется его резать, коли что. Ну, потому что ты же не можешь достать заточку и пужать. Ты мусишь дейничать, не блефовать. Он кажет, да, придется резать. Я говорю, блин, так меня ж могут крутануть за это. Это еще сверху 3-4 года за какого-то животного. Он говорит, ну да, возможно такое. Я говорю, так нафиг мне это надо? Сидеть еще там несколько лет из-за какого-то козла мусорского? Он на меня поглядел и каже, ну тогда терпі. Я ему нічога не адказаў тады. Аднак гэтыя словы я запомніў на ўсё жыццё. Кожны раз, калі мне падаецца, што я магу чагосьці дамагчыся, адстаяць сваю годнасць, сумлення, але пры гэтым нічым не рызыкаваць, я ўзгадваю словы Мішы. Высновы рабіце самі. До сустрэчы.